Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест». Вы глядзіце Міністэрства дзяцінства. Сябры, назовіце нешта вельмі прыгожае і бясконцае. Я ўпэўнена, што многія з вас скажуць, што гэта нябёсы, і вы, безумоўна, маеце рацыю. Сёння мы і пагутарым пра нябёсы, пра прыгожае мірнае беларускае неба і пра адважных людзей, якія стаяць на яго варце. А зараз я вам прадстаўлю удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Сустракайце Дамініка. Добрый вечер. Артём. Вітаю вас. І Роман. Прывітанне, сябры. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, у нашым міністэрстве дзяцінства. І традыцыйна давайте прадставімся, хто з вас за што адказны сёння, калі ласка. Я міністр захавання патрыятычных традыцый. Я министр мирного неба. Я міністр супрацоўніцтва з дэсантнікамі. Мы сёння будзем з вами гутарыць пра нябёсы і пра вартавых гэтых нябёсаў. Але спачатку давайте растлумачым для нашых самых маленькіх гледачоў. Сябры, усё ж такі, што такое нябёсы? Растлумачыце? Конечно, Вероніка, растлумачым. Самае простае тлумачэнне такое. Нябёсы – гэта прасторы, якія знаходзяцца над паверхняй зямлі. Гэта тое, што мы бачым, калі глядзім угору. Яшчэ можна сказаць, што гэта бачная частка космосу, калі так проста казаць. Мяркую, нашы самыя маленькія гледачы заўважалі тое, што неба бывае розным па колеру. Прынамсі, мы так бачым. Напрыклад, неба ноччу здаецца цёмным. Дзякуй, міністр Роман. Я хочу звярнуць увагу нашых тэлегледачоў вось на гэты малюнак, які вы зараз бачыце на сваіх экранах. Углядзіцеся, калі ласка, уважліва. Гэта колеры нябёсаў. Прынамсі, у такіх колерах мы нябёсы і бачым. Калі ласка, дасылайце на наш тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства свае думкі і свае разважанні, чаму ж неба ўсё ж такі бывае такім розным. Вельмі цікава, як з'явілося слово «нябёсы». У розных мовах ёсць блізкія па гучанні словы. Яны абазначаюць туман ці воблака, а зараз яны гучаць як неба, нябёсы. Я мяркую, што нашым гледачам будзе цікава даведацца, што нябёсы, умоўна кажучы, складаюцца з розных пластоў. Напэўна, многія ведаюць, што такое слова «атмасфера». Гэта газавая абалонка нашай зямлі. У сваю чаргу атмасфера складаецца з розных пластоў. Самы нізкі называецца трапасфера. Гэта там, дзе адбываецца асноўная частка з'яў надвор'я. Над трапасферай аж да 50 кіламетраў знаходзіцца стратасфера. Пасля яе ідзе мезасфера. Цікава, што з вышынёй паніжаецца тэмпература. Далей у нас ідзе тэрмасфера. Тэмпература з вышынёй, наадварот, павышаецца. І верхні пласт – экзасфера, якая паступова пераходзіць у касмічную прастору. Цікава, што самалёты лётаюць у трапасферы і стратасферы, і большая часть парашутных прыжкоў зроблены з трапасферы, а мезасфера яна для касмічных апаратаў. Я вам хочу сказаць, што ёсць адважныя людзі, якія стаяць на варце прыгожага беларускага мірнага неба. І зараз я вам прадстаўлю ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта афіцэр 38-й дэсантна-штурмавой брыгады гвардіі маёр Бялецкі Дмітрый Віктаравіч. Сустракайце. Вітаю вас, паважаныя ўдзельнікі пасяджэння, гледачы, Вероніка. Мы вельмі рады вас вітаць, Дмітрый Віктаравіч. Бачым, што вы не з пустымі рукамі. Так, з рэквізітам. Аб ім я раскажу пазней. Вельмі добра. Рад бачыць вучняў 35-й сярэдняй школы горада Брэста, што ў нядзелю вучні 35-й школы прыходзяць да нас на заняткі по баявой падрыхтоўцы. Таксама некалькі вучняў сярэдняй школы нумар 35 знаходзяцца ў нашым ваенна-патрыятычным клубе «Зубар». Ну, увогуле, наколькі я ведаю, што у 35-й школе у горада Брэста вялікую увагу надаюць ваенна-патрыятычнаму выхаванню, так, міністр Дамініка? Так, наша школа мае назву імені маршала Савецкага Саюза Ракасоўскага Канстантина Константиновича. Рашэннем Брэсцкага выканаўчага камітэта ад 22 жніўня 2023 года сярэдняй школе нумар 35 горада Брэста было прысвоена імя маршала Савецкага Саюза Ракасоўскага Константина Константиновича. 18 красавіка 2024 года мы сустракаліся з унукам легендарнага маршала Константином Ракасоўскім. 17 верасня 2024 года у нашай школе была адкрыта мемарыяльная дошка у гонар маршала Савецкага Саюза Ракасоўскага Константина Константиновича. 1 верасня 2013 года у нашай школе адкрыліся 2 кадецкіх класы. А сёння з 5 па 11 клас
у военно-патриотичных классах вучится 150 детей. Каждую неделю мы ходим у 38-ю десантно-штурмовую бригаду. А также наша школа перемагае у спортивных городских мероприемствах «Орлиня» и «Зорница». Мы з'являемся призерами спаборніцтв па страявой падрыхтоўцы сярод военно-патриотичных классов. Адрозненне нашей вучебной установы от іншых тем, что у нас есть военно-патриотичные классы. Это там, где штоднёва проводятся занятки на базе 38-й бригады. Полоса перешкод, строевые приемы со зброем, отпрацовка нормативов по разборке сборца АК-74, кидание гранат, практичные занятки по тактичной медицине, новинки по инженерному забеспечению и многое іншее. Десантники – частые гости мероприемств, что проводятся у стенах нашей школы. А хто ж такі десантник? Десантник – это военнослужащий сил специальных операций. Это человек, галоўнай задачай которого является бараніць спокой мирных громадян. На сегодняшний день десантники проходят свою службу у городе Минску, Витебску, Марьиной Горцы, ну и так само в городе Бресте, где и дислоцуется наша 38-я Брестская особная гвардейская десантно-штурмовая Венская червоностяжная бригада. Дмитрий Викторович, а чему бригада носит назву Венская червоностяжная? Десантники унесли значный уклад у великую перамогу, и у сакавіку 1945 года яны прынялі удзел у венскай наступальнай аперацыі і вызвалілі больш 300 гарадоў, у тым ліку і сталіцу Аўстрыі Вену. Таму брыгадзе было прысвоена найменаванне Венская, а за вызваленне гарадоў Папа і Дывечар брыгада была ўзнагароджана ордэнам Чырвонага Сцяга. Дмитрий Викторович, а каб стаць сапраўдным десантнікам, трэба мець нейкія прыродныя якасці, ці можа выхаваць гэтыя якасці ў сабе? Каб стаць сапраўдным десантнікам, неабходна мець як мінімум 3 якасці. Гэта моцнае здароўе, дысцыплінаванасць і выдатная фізічная форма. Дмитрий Викторович, а як вы вырашылі стаць десантником? У 10 класе я вырашыў стаць афіцэрам і паступіў у военную акадэмію Рэспублікі Беларусь. Пасля завяршэння вучобы я прыехаў у 38-ю десантно-штурмовую бригаду и по сённяшні дзень з'яўляюсь десантником, чым і ганаруся. Сёння я прынёс асноўны і запасны парашут, з якім военнослужачыя сил спецыяльных аперацый здзяйсняюць скачкі з парашутам. Дмитрий Викторович, а колькі важыць асноўны і запасны парашут? Асноўны запасны парашут важыць у суме больш 15 килограмм. Попросім міністра Артёма паўдзельнічаць у прымерцы парашута. Упершыню прымяняю. З парашутам D6 серыі 4 здзяйсняюць скачкі з парашутам усе военнослужащыя сил спецыяльных аперацый з разнастайных відаў лятальных апаратаў. Гэта і верталёт Ми-8 і самалёт Ан-2. Таксама самалёт Іл-76. Гэта вялікі самалёт, які вы часто можете заўважыць над горадам Брэстам. Гэта асноўны, так, на міністра? Так, гэта асноўны, а гэта запасны. Ну, я задам такое пытанне відавочнае, а навошта і асноўны, і запасны парашут? Для таго, каб збараніць жыццё дэсантніка і ў разнастайных выпадках дэсантнік змог выканаць пастаўленую задачу. Кажыце, гэта сам дэсантнік апранае парашут? Парашут дэсантнік апранае заўсёды сам. Ну, што скажаце, міністр Артём? Цяжка? Так, вельмі цяжка. Каб было лягчэй, неабходна есць десантную кашу. Думаю, наступны раз абавязкова вас з кашай запросім у міністэрства дзяцінства. З задавальненнем. Ну што, гатовы дэсантнік? Так. Нелёгкая служба ў дэсантнікаў. Ён вельмі цяжкі, аднак зручны. Ну, гэта ж спецыяльна, так, робіцца для комфорта дэсантнікаў. А пакажыце, калі ласка, дзе тое самае кольцо знаходзіцца? Вось яно. Гэта кольцо асноўнага парашута, гэта кольцо запаснога парашута. Ну, непасрэдна, гэта тое самае кольцо, якое запускае адкрыццё купала, так? Купала. Ну, мы не будзем тут эксперыментаваць, не будзем запускаць. Дзякую міністру Артёму. Дмитрий Викторович, а колькі скачкоў з парашутам вы ўжо здзяйснілі? На сённяшні дзень я здзяйсніў 53 скачка з парашутам. А ці страшна здзяйсняць прыжкі з парашута? Кожны раз
страшна, аднак сіла дэсантніка ў тым, што ён баіцца, аднак здзяйсняе. А у нас ёсць відэа, прадстаўленае ганаровым госцям з непасрэдна вашым скачком з парашутам. Глядзіце, калі ласка. Дмитрий Викторович, калі я была у вас у брыгадзе, я бачыла там трэнажоры ў форме самалётаў. Для чаго яны патрэбны? Непасрэдна перад скачком з парашутам дэсантнікі адпрацоўваюць усё, што можа здарыцца з імі ў небе. Таму у нас у брыгадзе ёсць такія трэнажоры, дзе камандзіры займаюцца асабістым составам для таго, каб усе дзеянні ў небе былі адпрацаваны до аўтаматызму. Я яшчэ хочу адзначыць, што 2 жніўня ў нашай краіне, ў Беларусі, адзначаюць Дзень дэсантніка і сіл спецыяльных аперацый. Мы ўжо прызвычаіліся да таго, што ў гэты дзень адбываюцца нейкія мерапрыемствы ў горадзе. Ці будзе гэта сёлета? Так, сёлета адзначаецца 95-годдзе са дня стварэння паветрана-дэсантных войскаў, і у тым ліку на тэрыторыі 38-й брыгады будзе праводзіцца мноства мерапрыемстваў, і брэсцкія дэсантнікі амаль кожны дзень рыхтуюцца да гэтага свята. 2 жніўня на КПП 38-й дэсантна-штурмавой брыгады ў 9 гадзін 30 хвілін адчыняцца дзверы, і любы жадаючы зможа наведаць нашу брыгаду. Паважаныя міністры, ну а зараз нам неабходна з вами падвесці вынікі сённяшняга пасяджэння. Што скажаце, сябры? Нябёсы – гэта неверагодная разнастайнасць, велічная бясконцасць. Беларусы ганарацца мірным небам. На вахце супакою грамадзян заўсёды стаяць дэсантнікі, адважныя вартавыя нябёсаў. 2 жніўня у Беларусі адзначаецца Дзень дэсантніка і сіл спецыяльных аперацый. У гарадах праводзяцца цікавыя і адкрытыя мерапрыемствы для жыхароў і гасцей. Дмитрий Викторович, калі ласка, знаёмцеся з высновамі нашых міністраў, ну і калі згодны, стаўце, калі ласка, свой подпіс. Як не паставіць? А Міністэрства дзяцінства замацоўвае ваше рашэнне пячаткай. Сёння ў знак сяброўства я падрыхтаваў для ўсяго Міністэрства дзяцінства падарункі. Вялікі вам дзякуй, Дмитрий Викторович, калі ласка. Сябры, давайте паглядзі. Фірмовы кубачак і вось такі вымпел. Дзякуй вам вялікі. І Дзякуй вам. на гэтай прыемнай ноце пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы даведаліся пра адважных людзей, сапраўдных вартавых нябёсаў, і ўпэўніліся, што самыя прыгожыя нябёсы – гэта мірныя нябёсы. І ад нас, людзей, залежаць гэтая прыгажосць. І сёння мы прачытаем верш Аркадзія Куляшова «Нябёсы акіян, я знаў даўно». Нябёсы акіян, я знаў даўно, блакітны, неабсяжны, першародны. І ўсё, што зорам на зямлі відно, не больш, не менш, як свет яго падводны. Тут водрасці пушчы векавой, бялявых хмар, вятроў, бясконцых плыні. З прадвечных гор, застыйшыя вяршыні. Усё яго да хваль, што пада мной. Дзе акіян разлёгся атлантычны. Тут свет глухі, і глыбіня, і мель, і ёсць прастор, не меншы за касмічны. У хмар салёных ростам з карабель. Я трэці свет, я кропелька малая, што ветраў двух, звычайны чалавек, што неба і зямлю ў сябе змяшчае, і ў свет адзін злучае іх навек. Сябры, прыгажосць нябёсаў і гэтага свету залежыць ад нашых добрых учынкаў. Паразважайце на гэтую тэму. Ну а мы ж развітваемся з вамі, сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!